Мой любий серцю, родний край, сосновий бор, дубовий гай, а там яще сярод лугоў цячэ вяпратка з панышоў. Калісь на ёй плаціну збудавалі, якая возера ўтварыла, дзеля таго, каб ставы існавалі, каб возера вадою іх паіла. Калісьці там жа, у канцы ляхоў, вада вяпраткі млын круціла. Служыў усім ён шмат гадоў, пакуль вайна той млын не разбурыла. І лесапілка там была, усё акрузе дошкі пілавала. Але і да яе бяда прыйшла, вайна і ў ёй палютавала. Год 50 якіх таму у рэчцы стронга плавала і ракі. Толькі пытанне паўстае, чаму сёння жывуць у ёй вужакі? З-за панышоў з 3 ручаёў вяпратка шлях свой пачынае, пятляючы паміж балот, кустоў, за сакалоўкай яна ў іллю падае.